Размовы з айцамі на хвалях Радыё Марыя. Хвала Христу, дарагія радыёслухачы, Радыё Марыя, таксама гледачы нашага YouTube-канала. Шчыра вас вітаю на чарговай перадачы з цыклу размовы з айцамі. Мы працягваем знаёміцца з айцамі касцёла, таксама з раннехрысціянскімі пісьменнікамі, якія пакінулі глыбокі след не толькі ў гісторыі касцёла, але таксама у тэалогіі, у навуцы веры, якія дапамаглі развіць вучэнне хрысціянскае і паўплывалі на развіццё таго, што мы называем догмай. Геаграфічна мы застаемся на афрыканскім кантыненце, але з Александрыі, з яе вялікімі пісьменнікамі, Кліментам Александрыйскім і Арыгенам мы пераносімся ў другую частку Афрыкі, паўночную Афрыку, дзе жылі і дзейнічалі два такіх вось вялікіх пісьменніка касцёльных, гэта Тертуліян і Кіпрыян. Нагадаю, што мы цяпер знаходзімся ў прамым эфіры. Калі ў вас узнікнуць пытанні, можна патэлефанаваць, можна задаць гэтае пытанне, таксама скарыстацца з іншых магчымасцяў. Гэта значыць, можна патэлефанаваць на нумар А1, гэта колішні вэлком, код 44 513 73 97. Да гэтага нумару прывязан таксама Viber, можна напісаць, таксама на нумар МТС, код 33 673 09 73, і на стацыянарныя гарадскія мінскія тэлефоны 399 17 21 і 364 69 64, код Мінска 017. Пад афрыканскім асяроддзем мы разумеем паўночна-заходнюю Афрыку з цэнтрам у горадзе Карфагене. Аўтары, якія ў гэтым рэгіёне жылі тады, яны пісалі на лацінскай мове. У адрозненні ад аўтараў з іншых частак Рымскай імперыі, якія пісалі пераважна па-грэчаску, бо грэчаская мова да 3 стагоддзя панавала ва ўсёй Рымскай імперыі. І гэтая вось частка, пра якую мы будзем казаць, называлася Лацінская Афрыка, ці таксама пракансулярная Афрыка. Па традыцыі афрыканскі касцёл прыняў хрысціянства з Рыма. Не існуе дакладных гістарычных даных, якія пацвердзілі б гэта. Справа ў тым, што гэты касцёл з самага пачатку быў асабліва звязаны з Рымам. Ён жыва рэагаваў на ўзнікаючыя там інтэлектуальныя плыні альбо на дыскусіі адносна пытання касцёльнай дысцыпліны і літургіі. Афрыканскі касцёл часта звяртаўся да рымскага касцёла, просячы яго даць указанні. Ён таксама мог супрацьпаставіць яму уласныя рашэнні. Да аўтараў, якія лічацца найбольш заслужанымі ў гэты перыяд, як мы ўжо сказалі, адносіліся Тертуліян і біскуп Карфагена Кіпрыян. Пра Кіпрыяна мы скажам у нашых чарговых перадачах, а сёння гаворка пойдзе пра Тертуліяна. Прынамсі, некаторыя яго творы мы сёння паспеем разгледзець. Пра жыццё нашага аўтара. Квінтус Септімус Флоренс Тертуліянус, бо такое было яго поўнае імя на лацінскай мове, нарадзіўся каля 155 года ў Карфагене, у багатай язычніцкай сям'і. Яго бацька быў высокім ваенным чыноўнікам, сотнікам. Тертуліян атрымаў класічную філасофскую і юрыдычную адукацыю. Спачатку ён быў настаўнікам рыторыкі ў Карфагене, потым пераехаў у Рым, дзе праславіўся як юрыст. Прыняў хрысціянства каля 195 года, і пасля гэтага ён вярнуўся ў родны горад Карфаген. Па сваёй прыродзе жорсткі і бескампрамісны. Ён быў схільны да маральнай строгасці, да рыгарызму. Па словах Гераніма, такое сведчанне ён даў у сваім творы «De viris illustribus» аб слаўных мужах у 53 пункце.
Паводле яго Тэртульян быў святаром. Ён лічыў, што ў касцёле наступіла адступленне ад першапачатковай строгасці. Менавіта па гэтай прычыне ў 207 годзе ён далучыўся да секты мантаністаў, прапагандуючы крайнюю строгасць у аскетызме і маральнасці. З часам ён узначаліў паслядоўнікаў гэтай секты, якія пачалі зваць сябе ад яго імя тэртуліяністамі. Тэртульян памёр пасля 220 года у сваім родным горадзе Карфагене. Тэртульян – найважнейшы і найбольш арыгінальны пісьменнік лацінскага касцёла да Аўгустына. Чаму? Гэта было звязана з яго моцнай асобай і выдатнымі ведамі па філасофіі, праву, грэчаскай і лацінскай літаратуры. У яго творчасці дамінуе палемічны тон, то бок ён быў схільны да крытыкі, асуджэння і збіцця рэлігійных поглядаў іншых людзей. Як рытар ён не цураўся нават рэзкай сатыры. Нястрыманы ў сваім гвалце і радыкалізме, ён выступае супраць язычнікаў, габрэяў, ерытыкоў і пазней таксама супраць каталікоў. Ён заклаў асновы лацінскай тэалагічнай мовы, ствараючы 982 новыя тэрміны. Гэта дастаткова вялікая лічба, як на аднаго аўтара. Большасць з гэтых тэрмінаў былі прынятыя пазнейшымі лацінскімі пісьменнікамі. І цяпер разглядаем творчасць Тэртульяна. З багатай творчасці яго захаваўся 31 твор. І гэтыя творы па сваім змесце можна аднесці да 3 груп: апалагетычныя, дагматычна-палемічныя і маральна-аскетычныя. Найперш разгледзім апалагетычныя творы, гэта значыць тыя, якіх мэтай з'яўляецца абарона каталіцкай веры ад варожых нападаў. І вось першы такі твор Тэртульяна «Ад национес» да язычнікаў у 2 кнігах. Ён паказвае, што рымская судовая працэдура, якая прымянялася ў адносінах да хрысціянаў, супярэчыць розуму і ўсім прынцыпам справядлівасці. Язычнікі асуджаюць хрысціянства, якога яны не ведаюць. Тэртульян збівае шырока распаўсюджаныя тады паклёпы на хрысціян, паказваючы, што язычнікі, у адрозненні ад хрысціянаў, здзяйсняюць значна горшыя злачынствы. Рэзка таксама наш аўтар крытыкуе рэлігійныя вераванні рымлян. Ён лічыць, што іх багі, прыдуманыя людзьмі, насамрэч не існуюць. Другі твор, вельмі важны для кожнага з нас, гэта апалагетык, апологетикус, у 50 ажно раздзелах. Гэта найважнейшая праца Тэртульяна. Яна створана ў форме абараняльнай прамовы. Ён звяртаецца да губернатараў рымскіх правінцый, паказваючы, што судовая вытворчасць у дачыненні да хрысціян супярэчыць рымскай судовай працэдуры. То бок, тое, што робяць суддзі з хрысціянамі, яно не змяшчаецца ў рамках судовага працэсу. Яно супярэчыць рымскаму праву. Так вось піша Тэртульян, цытую: «Такім чынам, нават пры разглядзе справы супраць нас, вы не дзейнічаеце ў адпаведнасці з фармальнасцямі крымінальнага працэсу, бо супраць іншых злачынцаў, калі яны нешта адмаўляюць, вы ўжываеце катаванні, каб прымусіць іх прызнацца, і толькі ў дачыненні да хрысціян вы выкарыстоўваеце тое ж самае, але для таго, каб прымусіць іх адмаўляць. І ўсё ж, калі б было злачынствам быць хрысціянінам, мы б выракліся гэтага, а вы прымушалі б нас прызнацца пры дапамозе катаванняў. Бо тады вы, напэўна, прытрымліваліся б думкі, што вам трэба цягам балючых допытаў атрымаць прызнанне ў злачынстве толькі таму, што вы пераканаліся, што яно было здзейснена шляхам прызнання да гэтага імені, да імені хрысціяніна. Так бы паступілі вы, тыя, хто сёння з забойцы, хоць ён прызнаўся ў злачынстве і ведаеце, якое забойства ён здзейсніў, усё яшчэ спрабуеце, нягледзячы на гэта, выцягнуць пры дапамозе катаванняў і вызначыць ход злачынства. Таму што з-за нашага прызнання да гэтага прозвішча
вы ўжо загадзя прымаеце факт наяўнасці злачынства. Тым больш пачварна гэта з вашага боку, калі вы праз катаванне прымушаеце нас адмовіцца ад нашай рэлігіі, каб мы, адмовіўшыся ад гэтага імя, адмовіліся таксама ад злачынства, пра якое вы пераканаліся ў нашым прызнанні. Але далей піша Тертуліян: я лічу, вы не хочаце, каб мы загінулі, хоць і лічыце нас найгоршымі. Вось чаму ў вас ёсць повад сказаць забойцу «адмаўляй». Але вы таго, хто паводле вас дапусціўся святататства, загадваеце парубіць на кавалкі, калі ён будзе упірацца пры сваім меркаванні. Такім чынам, калі вы па-іншаму дзейнічаеце з намі, злачынцамі, то вы даеце нам сведчанне таго, што мы зусім не вінаватыя, таму што вы не хочаце, каб мы, будучы зусім нявіннымі, трывалі пры гэтым прызнанні, паводле якога вы, як вы ведаеце, не для справядлівасці, а па неабходнасці павінны прысуджаць пакаранне. Хтосьці ўсклікне: я хрысціянін. Ён кажа, хто ён такі. Ты хочаш пачуць, кім ён не з'яўляецца. Вы, прадстаўнікі трыбунала, заданне якога шукаць праўду, жадаеце ад нас толькі адно – пачуць хлусню. Гэта я, той, кажа ён, за кім ты шукаеш мяне, ці я гэта? Чаму ты здзекуешся з мяне, каб я вызнаў штосьці супрацьлеглае? Я прызнаюся, а ты мяне катуеш? Што б ты зрабіў, калі б я адмаўляўся ад гэтага? Вядома, калі іншыя адмаўляюць, вы не верыце ім так лёгка. Нам, калі мы сказалі няпраўду, вы адразу паверылі б. Так напісаў Тертуліян. Аўтар паказваў, што рымскія багі былі людзьмі ці дэманамі, якія здзяйснялі розныя злачынствы. Самі язычнікі не паважаюць сваіх багоў, што пацвярджаецца іх культамі і сцэнічнымі выступамі. Хрысціяне – гэта верныя грамадзяне рымскай дзяржавы, якія моляцца за імператараў, дзяржаву і рымскіх чыноўнікаў. Напрыканцы ён прамаўляе словы, якія сталіся шырока вядомымі. Але нічога вам не дапаможа вашая больш чым вытанчаная суровасць. Яна, хутчэй, прапаганда для нашага аб'яднання. Нас становіцца ўсё больш і больш за кожным разам, як вы нас косіце. Насенне – гэта кроў хрысціянаў. Па-латынску «semen est sanguis Christianorum». Дазвольце яшчэ раз паўтару гэтыя тертуліянавыя словы, каб яны моцна запалі ў памяць. Гэта, можна сказаць, найбольш папулярныя яго словы. Насенне – гэта кроў хрысціянаў. Апалагетык неўзабаве пасля яго публікацыі быў перакладзены таксама на грэчаскую мову. Трэці твор Тертуліяна з гэтага цыклу апалагетычныя творы пра сведчанне душы, па-лацінску «de testimonio anime». Гэты твор з'яўляецца развіццём тэзісу, які змяшчаецца ў апалагетыку. Гэта значыць пра сведчанне душы, якая па сваёй прыродзе ужо з'яўляецца хрысціянскай. «Testimonium anime naturaliter Christiane». Душа чалавека, цікавае гэта меркаванне, з'яўляецца ўжо ад пачатку хрысціянскай. Так піша Тертуліян у творы пра сведчанне душы. Наступны твор «Да скапулы», «Ад скапулям». Гэта адкрыты ліст, адрасаваны праконсулу Афрыкі Скапулу, падчас кіравання якога дайшло да пераследу хрысціян. Ён патлумачыў, што хрысціяне не з'яўляюцца ворагамі імператара, дзяржавы і рэлігіі. І таксама аўтар напамінаў Скапулу, каб той спыніў пераслед. У адваротным выпадку яго пакарае Бог. Наступны твор «Супраць габрэяў» «Adversus Judeos» у 14 раздзелах. Тертуліян паказвае, што стары закон ужо выканаў сваю місію і павінен саступіць месца новаму закону. Закону, які абвяшчае любоў. Хрыстус з'яўляецца аб'яўленым месіяй. Яго ласку могуць атрымаць таксама язычнікі. Вельмі такі вось суцяшальны твор, асабліва для тых, якія не бачылі магчымасці стацца хрысціянамі, хоць гэта, вядома, ад часоў святога Паўла было дапусціма, і Езус Хрыстус таксама, канешне ж, дапушчаў збаўлення таксама язычнікаў. Наступная катэгорыя
твораў, такія вялікая частка яго твораў, дагматычна-палемічныя творы. У іх ён разважае ўжо пра праўды веры, пра сцісла дагматычныя рэчы, пра тое, што ува што мы цяпер верым. Але таксама вядома, што гэтая навука, вучэнне ідзе ў пары з палемікай, таму што ворагі стараюцца пераконваць у іншым, асабліва еретыкі, і трэба з імі было таксама весці барацьбу. Першы твор з гэтай групы – гэта прэскрыпцыя над еретыкамі, «De prescriptione hereticorum». Тэрмін «прэскрыптіо» азначае з лацінскай мовы супрацьдзеянне, агаворка, абвінавачванне падчас судовага працэсу. Тертулян свой твор напісаў у выглядзе выдуманай абарончай прамовы, у якой ён выказвае, што толькі касцёл мае права на Біблію і навучанне, якое ў ёй змяшчаецца. Ніхто больш не мае права карыстацца Бібліяй і хрысціянскім вучэннем. Як юрыст, ён спасылаецца ў гэтым сваім выдуманым у двухкоссі працэсе на юрыдычную агаворку, менавіта на гэтае прэскрыптіо. Гэта юрыдычная агаворка з самага пачатку ўжо рабіла безвыніковым правядзенне судовага працэсу. Менавіта тая, што еретыкі не маюць права адносіцца да Бібліі. Паводле Тертуліяна, як ён піша, таму вось не на Біблію вы павінны спасылацца, ці таксама вы не можаце усталёўваць тут поле бітвы, бо ў гэтым месцы альбо наогул не будзе перамогі, альбо яна будзе палавінчатая, а прынамсі няпэўная. Ва ўсякім выпадку, нават калі бітва на біблейскім поле не скончылася б сцвярджэннем, што абодва ваюючыя бакі знаходзяцца ў тым самым становішчы, то і так логіка патрабуе перш за ўсё адказу на пытанне, якое нас цяпер вельмі цікавіць. Хто наогул верагодны? Чыя ўласнасць святое пісанне? Хто, праз каго, калі і каму перадаў гэтае вучэнне, якое чыніць людзей хрысціянамі? Усюды, дзе акажацца, што ёсць сапраўднае вучэнне і хрысціянская вера, там будзе таксама сапраўднае пісанне і яго сапраўднае тлумачэнне і ўвогуле ўся хрысціянская традыцыя. Апосталы, паводле Тертуліяна, гэта адзіныя прадвеснікі хрыстовага вучэння. А супольнасці, якія яны заснавалі, працягваюць надалей іх місію. Еретычныя секты ўзніклі пазней. Біблія з'яўляецца уласнасцю сапраўднага касцёла, і толькі ён мае права надзейна выкладаць хрысціянскае вучэнне. Еретыкі, не будучы спадчыннікамі апостальскай традыцыі, не маюць голасу ў пытаннях веры. Такім чынам, дарагія радыёслухачы і відэагледачы, менавіта той факт, што хрысціянскае вучэнне ўзнікла нашмат раней, чым еретычнае, бо, вядома, еретычнае вучэнне з'яўляецца скажэннем, размыццём хрысціянскага вучэння, мадыфікацыяй, можна так сказаць, хрысціянскага вучэння з сур'ёзным змяненнем гэтага вучэння. Таму сапраўднае хрысціянскае вучэнне паводле Тертуліяна, яно ўзнікла пазней, і гэта найважнейшы аргумент. Бо вы з'явіліся пазней, вы не маеце права на тое, што з'яўляецца першай крыніцай. Біблія з'яўляецца першай крыніцай, а вы яе змянілі. На гэтым і аснована менавіта гэтая судовая агаворка. Другі твор Тертуліяна супраць Маркіёна, «Adversus Martionem», у 5 кнігах. Это вельмі вялікі аб'ёмісты твор параўнальна з апалагетыкам. Тертулян крытыкуе погляды Маркіёна, які прапагандуе дуалізм. Вядома, што Маркіён блізкі фальшываму гнозісу, таму, які раздвойваў Бога на добрага і дрэннага, на стварыцеля свету і таго, які паслаў збавіцеля сына і гэтак далей. Мы памятаем гэтае вучэнне, праўда, аб дуалізме гностыкаў, несапраўдных гэтых фальшывых. І вось менавіта погляды Маркіёна былі такога гностычнага характару.
Наш аўтар паказвае, што Хрыстус, які прыйшоў на зямлю, з'яўляецца таксама збаўцам, прадказаным прарокамі, пасланым стварыцелем. І таксама сцвярджае, што стары новы запавет згодныя адзін з адным. Вельмі цікавую рэч цяпер скажу адносна гэтага твору. Вядома, што Тертуліян меў такі вельмі парыўчы характар, і ён гэта добра выразіў у гэтым творы. Ён не шкадаваў слоў на крытыку гэтага Маркіёна. Такі вось рытарычны прыём, бо ён таксама, памятаем, быў рытарам, называецца інвектыва. Калі чалавек спецыяльна кагосьці ачарняе, кажа на яго, праўда, нават вельмі вострыя словы, кідае, для таго, каб пазбавіць гэтага чалавека верагоднасці. Так, напрыклад, пра Маркіёна Тертуліан пісаў, што ён пантыйская мыш, якая падгрызае корань Евангелія, якая згрызае Евангелие Христовае, якая нішчыць гэтую вучэнне Христовае. Таксама вельмі дрэнна кажа пра родных гэтага чалавека. Здаецца, як гэта так хрысціянскі пісьменнік мог дапусціць такія прыкрыя рэчы? Як гэта так апанента свайго абзываць такімі словамі? Але менавіта ён не абзываў таму, што ён быў перакананы, што ён такі. Гэта быў спецыяльны такі рытарычны прыём, які называўся інвектыва, які дазваляў пазбавіць верагоднасці гэтага чалавека ўжо на самым пачатку. Каб яго ніхто не чытаў, не слухаў, каб ім ніхто не цікавіўся, бо вядома, што той, хто гэты прыём выкарыстоўваў, ён выступаў з пазіцыі, можна сказаць, праўды, з пазіцыі, скажам так, правільнага вучэння, і ён меў тут ужо дамінаваць. Ён, скажам так, меў праўду, і трэба было зваяваць няпраўду. Гэта такі вось рытарычны прыём існаваў у старажытнасці. Таму не ведаю, ці Тертуліан меў штосьці супраць асобы самого Маркіёна, ну але вядома, што ён вельмі востра казаў супраць Маркіёна толькі таму, што ён абвяшчаў фальшывае вучэнне. Трэці твор з гэтай групы гэта супраць Гермагена, адверсус Хермогенем. Гермаген, мастак з Карфагена, вучыў, што Бог стварыў свет з вечна існуючай матэрыі. А Тертуліан абвяргаў яго погляды, адстойваючы хрысціянскае вучэнне аб стварэнні свету з нічога. Тое, што і мы, як хрысціяне, вызнаём. Наступны твор супраць валентиніянаў, адверсус валентиніанус. Гэта сатырычны каментар да фальшывага гнозісу Валентина. Ведаем, што адным з гностыкаў быў Валентин, якога погляды фактычна супадалі, праўда, з поглядамі іншых гностыкаў. Кожны толькі з такіх гностыкаў меў нейкія своеасаблівыя, праўда, дэталі. А наш аўтар Тертуліан выкарыстаў творы Ірэнея, Юстына і Меліцыяда, каб супрацьпаставіцца фальшываму гнозісу, фальшываму вучэнню Валентина і яго паплечнікаў. Наступны твор аб хросце, де баптізму. Гэта адзіны, бадай што дакумент, трактат, які з'явіўся перад Нікейскім саборам, прысвечаны гэтаму сакраменту. Як ведаем, Нікейскі сабор адбыўся ў 325 годзе. Твор мае палемічны характар. Тертуліан абвяргае ў ім тэзісы Квінтылы. Гэта была такая прыхільніца секты каінітаў. Тертуліан вучыць, у чым заключаецца істота хросту, і падае апісанне яго абрадаў. Хрост, які удзялілі чалавеку еретыкі, паводле нашага аўтару, з'яўляецца несапраўдным. Тут, канешне, вельмі шмат было палемікі, але вось бачым, што увогуле, так забягаючы крышку наперад, афрыканскае асяроддзе было вельмі неахвотна да прызнання таго,
што еретыкі могуць увогуле ўдзяляць якія-небудзь сакраменты, асабліва хрост, сапраўдна. І таму потым узніклі, пэўна, такія праблемы таксама з іншым аўтарам, з айцом касцёла Кіпрыянам, пра якога мы скажам у нашых наступных перадачах. Наступны твор «Лекі ад укусу скарпіёна», ці па латыні «скорпіяце». Тертуліян абараняе ім значэнне мучаніцтва супраць фальшывых гностыкаў, якія сцвярджалі, што Бог не патрабуе ўвогуле ад чалавека ахвяры жыцця, таму мучаніцтва з'яўляецца рэччу непатрэбнай. І ён параўноўваў фальшывае вучэнне з укусам скарпіёна. Таму ён вельмі рэзка выступаў супраць гэтых фальшывых вучэнняў, супрацьпастаўляў ім сапраўдную веру, бараніў яе, і таму выкарыстаў такі вобраз укуса скарпіёна. Эпіфаній Саламінскі, напрыклад, крышку пазнейшы аўтар ад Тертуліяна, ён, напрыклад, выкарыстаў таксама такі вобраз, што ерасі з'яўляюцца такімі хваробамі, можна сказаць, бактэрыямі, якія пагражаюць арганізму чалавека. І ён напісаў твор, які па-грэчаску называўся «панаріон». Гэта азначае «аптэчка». Такая аптэчка з лекамі супраць ерасяў. Ерасі з'яўляюцца хваробамі, таму ён падае сапраўднае вучэнне, якое з'яўляецца лекам супраць ерасяў. Вось так. Таму вельмі часта мы у айцоў касцёла, пісьменніку касцёла можам знайсці такое агіднае акрэсленне, што гэта з'яўляецца нейкім чымсьці пачварным, правда, што гэта нейкі такі бактэрыі, нейкія хваробы, нейкія, правда, нейкі яд, які распаўсюджваюць еретыкі, бо насамрэч яны пагражалі асабліва тым хрысціянам, якія былі недасведчаныя, якія былі свежа навернутыя, якія яшчэ не угрунтаваліся ў гэтай хрысціянскай навуцы. Але, вядома, таксама, яшчэ раз прыпомню, што ерасі мелі таксама свой пазітыўны бок у тым, што яны вымушалі прававерных хрысціянаў, каб яны развівалі навуку веры, каб яны удакладнялі некаторыя догмы, каб яны пачыналі тлумачыць тое, што пакінулі пасля сябе Хрыстус і апостол, каб гэта было яшчэ больш зразумелым, каб гэта было даследаваным. Далей наступны твор Тертуліяна пра цела Хрыста, «De carne Christi». У гэтым творы ён супрацьстаяў дакетам. Это былі такія еретыкі, якія вучылі, што Хрыстус меў толькі уяўнае цела. Ад слова грэчаскага «докеін», што абазначала неяк уяўляць, неяк выдавацца, што Хрыстус меў толькі цела, якое выдавалася, што яно было іншым людзям, а насамрэч яны сцверджвалі, што гэтага цела ён не меў. То бок, за гэтым ішло сцвярджэнне, што Хрыстус не быў сапраўдным чалавекам, бо як ён не меў сапраўднага цела, то ён не мог быць тады сапраўдным чалавекам. Насуперак гэтаму фальшываму вучэнню наш аўтар даказваў, што Хрыстус меў цела сапраўднае, народжанае з панны Марыі, натус экс віргіна, што ён сапраўды цярпеў і памёр. І гэта як бы даказвае, што ён меў сапраўднае цела. Далейшы яго твор аб уваскрасенні цела «De resurrectione carnis». Супраць фальшывага гнозісу, які адкідаваў праўду аб уваскрасенні цела, які казаў, што цела нельга ўваскрасіць, што яно пасля смерці не падлягае ўваскрасенню, ён абвяшчаў, што цела чалавека ўвогуле заслугоўвае на ўваскрашэнне і можа ўваскрэснуць дзякуючы Божай усімагутнасці. Бог з'яўляецца ўсімагутным, і ён можа ўваскрасіць цела. Яму гэта пад сілу. Цела і душа
працуюць заўсёды разам, сцверджвае Тертуліян. А на судзе перад Божым трыбуналам стане увесь чалавек з целам і душой. Мы ведаем гэтае вучэнне Касцёла, што калі наступіць апошні суд, тады душы людзей паяднаюцца з целамі, якія будуць, вядома, ўжо не з той матэрыі, з якой мы цяпер на зямлі, але з іншай матэрыі яны будуць іншымі целамі, будуць мець фізічныя свойствы зусім іншыя, чым мы цяпер. І тады наступіць суд, і тады тыя, хто выконваў добрыя ўчынкі, якія былі верныя Езусу Хрысту, пойдуць у валадарства Божае, а якія супраціўляліся Богу, якія не хацелі, адкінулі Бога тут на зямлі, яны пойдуць, вядома, на вечнае асуджэнне. Наступны яго твор супраць Праксея, адверсус Праксеан. Тертуліян у ім змагаўся з вучэннем паслядоўнікаў Праксея, якія прапаведавалі патрыпасіянізм. Гэтыя еретыкі адкідвалі вучэнне аб святой Тройцы. Яны ўвогуле яго не разглядалі. Лічылі, што калі існуе монатэізм, калі Бог адзін, то асоба Божая павінна быць таксама адна. Яны абвяшчалі, што гэтая адзіная Божая асоба, вядома, у іх быў гэта Бог Айцец, па-лацінску патер, цярпеў у Езусе Богу. І вядома, што гэта неправавернае вучэнне. Шмат вучэнняў таксама, яшчэ раз прыпомню вам, было звязана з гэтым вучэннем, якое адкідывала тры асобы святой Троіцы, якое вельмі моцны акцэнт, перабольшаны акцэнт клала на монатэізм, не раздзяляючы натуры Пана Бога і асобаў святой Троіцы. І вось у гэтым творы супраць Праксея змешчана найлепшае пераднікейскае вучэнне аб святой Троіцы. Трэба было сапраўды чакаць ажно Тертуліяна, каб пачуць гэты вось тэрмін па-лацінску «тринітас», па-грэчаску «тріас». Гэта значыць Тройца, што ёсць тры Божыя асобы: Бог Айцец, Сын Божы і Дух Святы. Але усе гэтыя тры асобы гэта адзіны Бог, таму што Бог мае адну боскую натуру. І наступны твор, можа, на сёння ўжо апошні, таму што ўжо час паціху падыходзіць наша перадача падыходзіць да свайго завяршэння, час нам не пазваляе шмат разгледзець яго твораў. Пакінем гэтыя творы на наступную нашу перадачу, таму што ён сапраўды вельмі шмат напісаў. Апошні на сёння яго твор аб душы, па-лацінску «де аніма». У гэтым творы наш аўтар абвяргае памылковыя погляды фальшывага гнозісу аб душы. Ён змагаўся з тэорыяй існавання душ і іх шляху ад аднаго цела да іншага, так званы метэмпсіхоз. Вядома, што гэтая тэорыя існавала ад Платона, пайшла ад Платона, што душы могуць так вось вандраваць з аднаго цела да другога. Вядома, што ў іншых рэлігіях адпаведнікам метэмпсіхозу з'яўляецца рэінкарнацыя. Так, напрыклад, у індуізме вераць, што душа можа, выходзячы з аднаго цела, перамяшчацца ў іншае. І не толькі ў целы чалавека, але таксама ведаем, што ў целы жывёл, а нават, магчыма, таксама нейкіх прадметаў. Ідучы за стоікамі, аднак Тертуліян сцвярджаў, што душа мае таксама пэўныя цялесныя рысы. Ну, магчыма, тады гэта была навука такая напаўдапушчальная. Ён дакладна не ведаў, якая гэта душа. Мы ведаем, што яна абсалютна не мае аніякіх матэрыяльных рысаў, яна з'яўляецца рэчаіснасцю духоўнай, але вось ён так меркаваў, што штосьці цялеснага, магчыма, у душы ёсць. Тым больш, што тады было раздзяленне, як ведаем, на дух, душу і цела. І вось дух
гэта быў такі элемент чалавека, які адказваў за яго менавіта гэтае жыццё вегетатыўнае. Цела, вядома, гэта тое, што матэрыяльна, да чаго можна дакрануцца. А ўжо душа – гэта цэнтр розуму чалавека, цэнтр, які прымае рашэнні. Можа, таму такое вось меркаванне Тэртуліяна мела месца. Ён піша, што душа, народжаная ад дыхання Бога, бессмяротная, цялесная. Яна мае пэўныя формы, здольная думаць, надзеленая свабоднай воляй. Душы пакутнікаў, мучанікаў ідуць пасля смерці адразу на неба. Ну і вось. Мы не разгледзелі не ўсе творы, але пакінем зноў жа на потым. Цяпер наступае хвіліна такая вельмі прыемная, як заўсёды жарт. Але на гэты раз жарт можа не з айцоў пустыні, а так вось з душпастырскай практыкі, скажам так, з нашага паўсядзённага жыцця 21 стагоддзя. Аднойчы ў нейкай парафіі праводзіліся парафіяльныя місіі. Такія вось гэта суперрэкалекцыі, такія падоўжаныя, яны звычайна доўжацца тыдзень або крышку больш. І падчас іх прыходзіць нейкі мужчына да святара, які вёў гэтыя рэкалекцыі, гэтыя місіі, да місіянера гэтага, і кажа: ведаеце, я хачу навярнуцца, я ўжо не магу жыць па-старому. Я хачу адкінуць зло і паяднацца з Езусам Хрыстом. Канешне ж, місіянер узрадаваўся: о, вельмі добра, ёсць плады навяртання, скажам так, ёсць плады гэтай вось навукі. Але вось ён пацікавіўся: а скажыце, калі ласка, вось што вас так закранула? Які, скажам так, якое выражэнне, якая тэма вас асабліва так закранула, што вы вырашылі навярнуцца? І ён тады сказаў: ойча, я амаль нічога не памятаю падчас казання, бо, ведаеце, я падчас казання крышку задрамаў. Але вось калі вы ускрыкнулі такім моцным голасам гэтае вось слова «Тэртуліян», я зразумеў, што ўжо нельга адкладваць навяртанне, што трэба хутчэй навярнуцца, таму што час можа быць упушчаны, што ўжо тады можна сапраўды ўсё страціць. І ў нашым штодзённым навяртанні дапамагае нам Марыя, Маці Божая. Асабліва ў кастрычніку мы аддаём ёй пашану, молячыся на ружанцы, разважаючы ружанцовую таямніцу, і таму дазвольце завяршыць нашу сённяшнюю праграму размовы з айцамі такім вось вершыкам, які я напісаў крышку больш за тыдзень таму. Ну, вось бачыце, ксёндз Павел таксама і паэт, калі-нікалі піша вершы. І гэты верш прысвечаны святому ружанцу. Пацёркі ружанца святога скіроўваюць думкі да Бога, да Езуса і да Марыі, якая нам сына адкрые. Евангелія сцэны святыя адгоняць нам думкі благія. Тады зможам мы разважаць жыццё Езуса і яго маці. У ружанцы ўтоена сіла, што з ног злога духа зваліла, бо панны Марыі пакора непрыяцеля струшчыла голаў. Дык возьмем мы ў рукі ружанец, бо ён нам для вечнасці шанец. Марыя, акрый нас апекай, нам будь паратункам навекі. І з гэтым заклікам да Маці Божай я кажу вам да новых сустрэч. Дарагія сябры, хвала Хрысту! Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя.